Осень 1941 года. Чырвоная армія адступае. 6 бойцоў атрымліваюць загад. Любой цаной перакрыць чыгуначны пераезд. Ім трэба пратрымацца суткі супраць добра ўзброеных сіл вермахта. У іх амаль няма боепрыпасаў, няма надзеі на падмацаванне, але ёсць загад. Васіль Быкаў, чалавек, які адчуў усю гаркату вайны сам і перадае нам не толькі асноўную карціну вайны, але і яе дробныя дэталі. Лёс кожнага чалавека на прыкладзе гэтых салдат. Вось старшына Карпенка. Рашучы камандзір, які перажыў шматлікавае, і лепш за ўсё разумее, што можа чакаць увесь атрад наперадзе. Чалавек, якому даводзіцца стаць кіраўніком абрашаных салдат. Побач з ім яго напарнікі. Свіст, які калі-то заплаціў за сваю любоў некалькімі гадамі свабоды, які вырашыў змяніць сваё жыццё на гэтай службе. Сын кулака не дурны, але нікім не прызнаны пшэнічны. Хлопец з горкім жыццёвым вопытам і жорсткім асяроддзем, пакрыўджаны на весь гэты несправядлівы свет. Алік Аўсееў, дольны ва ўсім і не ў чым адначасова. Чалавек, перапрабаваўшы ўсё і не знайшоўшы сябе ні ў чым, паспешчаны і хітры. Барыс Фішер — белая варона, мастацтвазнавец, хлопец, які апынуўся не на сваім месцы. Самы малады хлапчук-летчык, юнак з вельмі цяжкім лёсам, які застаўся верным сабе, але заплаціў за гэта самым дарагім. І ўсім гэтым, з усім розным людзям прыйдзецца змагацца бок аб бок у асуджанай на паразу самай цяжкай для кожнага бітве. Галоўны сімвал повесці — журавліны крык. Гэта напамін пра мірнае жыццё, пра дом, якога, магчыма, яны ўжо ніколі не ўбачаць. Журавліны крык — гэта апавяданне пра сапраўдную вайну, пасля якога вы інакш зірнеце на мірнае неба. Прачытаўшы гэту невялікую аповесць, вы ніколі яе не забудзеце. Адкрыйце для сябе жорсткую, але сумленную праўду вайны.